Кондрат Крапива. Дед и баба. Читає Кенда Тимофей. Обрубская сельская библиотека Глыбоцкага района. Ехал детка на кірмаш, з ним на возі баба. Конік з вигляду дарма, не тягнув ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж та 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або ў гразь кон на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж каню 2 гадок, дык яна забілы. Ды нагамі ў перадок пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю. Дзед тут бабе кажа: ты паможаш так каню, як хваробе кашель. Ах ты, ёлупень стары, баба дзеда лае. Стой же тут хоць ты з гары, мне бяда малая. Потым гоп яна з калёс села ля дарогі, а коня як чорт панёс, дзе ўзяліся ногі. Ва ўстановах часам ёсць вось такая ж бабы. Здаецца, робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ, скажам ей нарэшце. Мо без вас было б лягчэй, паспрабуйце злезці.